Указ номер 253 о финансовом оздоровлении сельскохозяйственных организаций дзейнічае 2 годы. Документ дае пэўныя магчымасці праблемным прадпрыемствам выправить стан спраў шляхам процедуры финансового оздоровления. Удзельнікі пасяджэння разбіраліся, наколькі паспяхова іх выкарыстоўваюць у Брэсцкай вобласці. Шэраг прадпрыемстваў з дапамогай санацыі аднавілі сваю плацежаздольнасць. 6 рэарганізаваны шляхам далучэння да паспяховых гаспадарак. Одну прадалі фермеру. Аднак у многіх да поспехаў пакуль далёка. И это не глядячи на терминовки платежов и допомогу. Облисполком всегда подставлял плечо. И довольно серьезно. И на районном уровне одни смогли решить, другие не смогли. Поэтому надо обратить внимание на кадры. Кто сегодня у руля этих предприятий? Да, он может человек хороший, но руководитель, увы. Згодны з такой высновай і першы намеснік старшыні камітэта дзяржкантролю рэспублікі Іван Романович. Рэцэпт эканамічнага выздараўлення просты. Аб'ём прадукцыі павялічыць, а выдаткі на яе вытворчасць паменшыць. Каб усё атрымалася, неабходна строгае выкананне тэхналогій. А вось з гэтым у гаспадарках праблемы. Персональная ответственность будет именно с первых лиц, с руководителей. Ни один указ не стабилизирует экономику хозяйства, пока там не будет железной трудовой такой исполнительской дисциплины. Другое пытанне на парадку дня – анализ стану рынку працы. Сёлета, як адзначыў старшыня камітэта па працы і сацыяльнай абароне Геннадзь Скробат, у Брэсцкай вобласці самы нізкі за 5 гадоў узровень беспрацоўя – 0,5%. Адначасова у жыхароў рэгіёна вырасла зацікаўленасць у атрыманні працы. В последнее время наблюдается положительная динамика по росту численности граждан, активно ищущих работу и готовых приступить к ней. По балансу трудовых ресурсов за 2017 год их было 42,7 тысячи человек. Кроме того, сокращается количество считающих, что нет возможности найти работу, а также не имеющих необходимости и желания работать. С пачатку года в области створено 5000 новых працоўных месцаў. 136 беспрацоўных атрымалі грашовыя субсидии на организацию бизнесу. У агульным памеры 334 тысячи рублёў. 811 человек пройшли перанавучанне, причем большасць по заказу наймальнікаў. Задача забяспечыць баланс паміж попытам і прапановай на рынку працы вырашаецца і на міністэрскім узроўні. Як адзначыў першы намеснік міністра працы і сацыяльнай абароны Беларусі Андрей Лабович, зараз распрацоўваецца прагноз балансу працоўных ресурсов и потребы экономики у кадрах на 5 годов. Мы эту работу сейчас завершаем. Буквально 1 ноября Министерство образования полученную информацию передаем для того, чтобы они уже свои планы подготовки специалистов по конкретным специальностям планировали на будущий 5-летний период, чтобы вот эти вот дисбалансы все-таки нам минимизировать. Чакаецца, што з атрыманнем прагнозу у ВНУ, каледжах і ліцэях будуць вучыць тым прафесіям, якія рэальна патрэбныя на рынку працы. Аліса Грыгарчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».